Другі месяц адбываецца еўрапейскае турнэ пісьменніка Сашы Філіпенкі, адзін з самых чытаных беларускіх аўтараў у свеце. Паміж выступамі перад публікай выступае таксама ў еўрапейскай прэсе, тлумачыць еўрапейцам, што адбываецца ў Беларусі. Але ці разумеюць там, што насамрэч адбываецца і ці хочуць пра гэта ведаць? Пра гэта мы сёння пагаворым у «Піку свабоды». Мяне завуць Дмітрий Гурневіч. І сам Саша Філіпенка сёння мой гость. Прывітанне. Добрый день. Саша, сёння пачынаецца еўрапейскі чэмпіянат па футболе. За кого будзеце заўзець, таму што ваш улюбёны Інтэр не гуляе? Хацелася за Беларусь заўзяць, але Беларусь таксама зусім не гуляе. І мы не ведно, і напэўна мы ўсе будзем заўзяць за Беларусь, калі у нас будзе там пагоня у іх на цішотках, а не вось гэты тое, што зараз там нейкі герб. Я заўзятар міланскага Інтера, я заўзяю за зборную Італіі. Напэўна, я буду трошкі сімпатызаваць Швейцарыі, таму што я зараз жыву ў Швейцарыі, але мне цяжка, мне заўсёды хочацца заўзяць за ўсіх, дзе у меня былі імпрэзы ці нешта такое. Но напэўна, там я буду заўзяць за Італію, трошкі за Швейцарыю і, канешне, за Украіну. А ці не шкадуеце вы ў прынцыпе, што там Беларусі няма, нават такой, якая там сёння ёсць яна? Не, нават такая, як яна сёння ёсць, яна там не павінна быць. І мне падаецца, што калі б вось зборная Беларусі там неяк адабралася, што немагчыма сабе ўявіць, але калі сябе ўявіць, там я не пішу фантастыку, але калі ўявіць, што зборная Беларусі зараз бы адабралася з гэтымі ўсімі гульцамі, мне падаецца, нам трэба было б нешта рабіць, таму што нельга гуляць і нельга рабіць выгляд, што нічога не адбываецца ў краіне, калі ў цябе катуюць людзей, калі закратна так шмат людзей, мы бы нешта рабілі. Па-першае, трэба казаць, што гэта немагчыма, і па-другое, я спадзяюся, што ўсё ж такі зборная Беларусі аднойчы будзе на еўра з пагоняй. І вось хацеў пра еўрапейскую частку пагаварыць у беларускім кантэксце. Падчас выступу ў Радзе Еўропы ў Люксембургу вы расказвалі пра такі выпадак, калі вы гаварылі з жыхаркай, здаецца, Жэневы, так? І яна была ў Мінску, яна была як бы усцешаная тым, што там чыстыя вуліцы, все акуратна, прыгожыя рэстараны, а вы даказвалі, што там дыктатура. Чаму, на вашу думку, так цяжка людзям у Еўропе зразумець, што адбываецца ў Беларусі? Мне падаецца шмат прычын. Па-першае, ім цяжка ўявіць, што такое адбываецца, калі ты ўсё жыццё жывеш у Швейцарыі, у краіне, у якой там уже некалькі стагоддзяў не было вайны, так, і якая толькі ведае пра тое, што там войны бываюць побач. У гэтым сэнсе, канешне, цяжка ўявіць. Цяжка ўявіць, калі ты пачынаеш там апісваць сюррэалізм, які ў нас адбываецца, пра ўсе арышты там за цішоткі, ці там за бранзалеты, ці я не ведаю, за катафоты нават на ровары. Канешне, там мне падаецца, калі б мне пачалі распавядаць, што нешта такое адбываецца, я не ведаю, там недзе там у Харватыі ці ў Славеніі, ці там у нейкія краіны, пра якія магчыма я не ўсё ведаю, я таксама не могу паверыць, я сказаў, гэта немагчыма. І ў гэтым сэнсе мы павінны, мне падаецца, працягваць распавядаць пра тое, што адбываецца ў нашай краіне. І, канешне, мы бачым, што фокус, ён у 2020 годзе ён быў на Беларусі, шмат хто казаў пра Беларусі, там першыя навіны ў швейцарскай прэсе пачыналіся там з Беларусі, так? Але мы разумеем, што калі пачынаецца вайна ва ўкраіне, мы разумеем, што калі там пачынаецца на ўсходзе нешта, канешне, там усё змяняецца. І ў гэтым сэнсе я ўвесь час кажу, што вы ведаеце, гэта як сериалы Netflix, што людзям цікава сачыць за чымсьці там першы сезон, але калі гэта ўжо другі, трэці, калі мы разумеем, што там амаль 4 гады прайшло, да, там мы бачылі, што Лукашенко там ён зноў збіраецца атрымліваць элегантную перамогу, як ён кажа. І ў гэтым сэнсе, канешне, людзі стамляюцца і збываюцца на Беларусі. А які спосаб даносіць вось гэту інфармацыю пра сітуацыю вы лічыце самым паспяховым, самым эфектыўным? Я не ведаю пра паспяховасць, я ведаю пра тое, што там я магу рабіць тое, што я магу. Я магу пісаць пра Беларусь, я магу рабіць нейкія выступы. У гэтым сэнсе я магу размаўляць з дыпламатамі, ці калі мяне запрашаюць там нейкія прэзідэнты, размаўляць з імі, я магу там казаць пра тое, што у нас нічога не змянілася, я магу пісаць калонкі ці эсэ ў Францыі, ва ўсіх краінах, дзе я зараз пішу в Еўропе. Але ці гэта там насамрэч дапамагае ці не, мне падаецца, што час ад часу да, час ад часу не.
у гэтым сэнсе цяжка казаць пра там што лепш, што горш. Мне падаецца, што кожны сам для сябе вырашае, што ён можа рабіць. Я вось разумею, што я магу рабіць гэта. Так, вы пішаце, вашы кнігі чытаюць, перакладаюць на вельмі многія мовы свету, гэта можна бачыць па статыстыцы, але трошкі дзёгцю. Не толькі тычыцца гэта вас, але ў прынцыпе, ці гэтае слова сёння, яно мае яшчэ некае значэнне, таму што нават ад таго, што людзі будуць ведаць, у Жэневе тая жанчына пераканаецца, прачытаўшы чарговую вашу кніжку, што гэта зменіцца для беларусаў у Беларусі? Сама наяўнасць інфармацыі дзесьці за мяжой пра тое, як страшна ўнутры Беларусі. Ну, мне падаецца, што ўсё ж такі, канешне, гэты такі там ўсё, што будзе адбівацца ў Беларусі, мне падаецца, і перамены, якія павінны атрымацца ў Беларусі, іх будуць рабіць ўсё ж такі больш беларусы, якія там унутры краіны, мы можам неяк дапамагаць, ці там, я не ведаю, будзе там некая там вокна магчымасці, калі мы можам вяртацца, але зараз мы там можам казаць пра тое, што з гэтым рэжымам нельга гандляваць, што нельга гандляваць людзьмі. Там я ў Савеце Еўропы я шмат казаў не толькі пра гэтую жанчыну ў сваім выступе, але, напрыклад, там пра міністра Венгрыі, да, які там по-моему, толькі на мою думку, толькі за апошні год ён 3 разы быў у Беларусі, так, і гэта прадстаўнік Еўразвязу. Мы можам казаць пра тое, што мы можам пабачыць, што ў Еўразвязу няма ніякай адзінай пазіцыі па Беларусі. І ў гэтым сэнсе, канешне, мы павінны рабіць, і мы можам рабіць так, што вось там некаму міністру з Венгрыі ці там нейкім славакам, якія таксама вельмі любяць там з дыктатарамі час ад часу сябраваць, мы павінны казаць, што гэта немагчыма, да, і што вы не можете так рабіць, пакуль людзі за кратамі. Першае, што калі вы едзеце ў Мінск, то першае, што вы павінны зрабіць, каб усе там палітвязні былі на свабодзе. І, канешне, гэта ўплывае на еўрапейскіх палітыкаў, гэта ўплывае на дыпламатаў, там можа не адразу, але вось мне падаецца, што гэта ўплыў ёсць. А як пераканаць тых беларусаў унутры самой Беларусі, як вы думаеце, которые таксама кажуць, та перастаньце вы бегаць пастаянна з 20-м годам на сцягу, свет ідзе наперад, у Беларусі поўныя рэстараны людзей, у Беларусі будуюцца новыя кватэры, людзі купляюць машыны, все роўна людзі жывуць, і трэба жыць далей, працягваць. Я з гэтым згодны ў тым сэнсе, што кожны беларус, ён мае рацыю, ён можа казаць усё, што ён хоча, але я таксама грамадзянін Рэспублікі Беларусі, я вось зараз не магу вяртацца дадому, там адчыненыя справы, ні за што. Мне падаецца, што я ніколі нават на чырвоны колер не пераходзіў дарогу, так, але там, калі пачытаць, то у чым мяне абвінавачваюць зараз, я там нейкі вельмі страшэнны чалавек. І ў гэтым сэнсе я таксама беларус, і я буду рабіць для Беларусі то, што я думаю. Мне ўсё роўна ў гэтым сэнсе, што кажа чалавек, для якога важна, каб у яго ў Беларусі адчынілі новы рэстаран, ці пабудавалі яму там кватэру, ці што там марыць сабе там нейкі прадстаўнік УБОПіку ці АМАПу, якому ўсё роўна на фундаментальныя свабоды. Гэта яго там, вось ён, яго свой там нейкі шлях у жыцці, у мяне свой шлях у жыцці. Я таксама грамадзянін. І я паважаю выбар іншых грамадзян Рэспублікі Беларусь, але і яны павінны паважаць выбар людзей, якія намагаюцца свабоду ў Беларусі. І ў гэтым сэнсе мне падаецца, што гэта такі адчынены дыялог, да, мы там можам спрачацца, можам не спрачацца. Я вось не той чалавек, які пра спрэчкі ўвогуле. Я буду далей рабіць тое, што я лічу важным рабіць для краіны, для сваёй. І мне еще одно палітычнае пытанне, потом еще про літаратуру паговорым. Вы, калі былі ў Люксембургу, там таксама была Святлана Ціхановская. Я заўважаю, што многіх людзей зараз ёсць пэўная такая стомленасць, расчараванне, яны не бачаць вялікага сэнсу ў гэтых многіх паездках, выступленнях, нейкіх бясконцых заявах. Ці вы яшчэ бачыце ў гэтым нейкі сэнс, і гэта патрэбна? Я бачу ў гэтым сэнс, таму што, напрыклад, у Люксембургу, там у Люксембурзе шмат казалі пра тое, як дапамагчы беларусам, якія апынуліся па-за межамі зараз краіны. Мы разумеем, што шмат у каго ёсць проста тэхнічныя праблемы, там праблемы з пашпартам ці яшчэ нейкія праблемы, і зараз Ціхановская вырашае, як дапамагаць беларусам, і яе чуюць, і
там не толькі яна выступала вось у гэтай радзе Еўропы, выступалі еўрапейскія дыпламаты, якія казалі, што мы павінны рабіць пашпарты для беларусаў, якія апынуліся за мяжой. Мы павінны рабіць так, каб у беларусаў не было праблем, якія апынуліся за мяжой у банках, каб не было праблем з іншымі дакументамі, і гэта вельмі істотна, мне падаецца. Таму нам просто, напэўна, камусьці хочацца такіх вось перамен, каб яны адбыліся ў адзін дзень, каб усё было проста, і мне падаецца, людзі не вельмі разумеюць, як працуюць законы ў Еўропе, як цяжка нешта зрабіць, як цяжка нешта зрабіць для людзей, які увогуле цяжка зразумець, які статус, так, у беларусаў, якія з'ехалі, так, гэта нібыта такая краіна ў выгнанні, а гэта там амаль, я не ведаю, напэўна, амаль 1 мільён чалавек, які з'ехаў, а можа і болей за розны час. Мы ж не берем толькі беларусаў, якія з'ехалі пасля 2020 года, беларусы з'язджалі раней. Таму мне падаецца, што Ціханаўская кожны тыдзень робіць вельмі важную справу. А калі хтосьці разумее, як зрабіць лепш, што ён можа зрабіць лепш заўсёды. Вы зараз таксама ў еўрапейскім турне. Я, дарэчы, памыліўся на пачатку. Фактычна гэта ўжо 3-й месяц, таму што вы пачалі ў красавіку. Я бачыў, вы пачалі ад краін Скандынавіі, пазней Паўночная Еўропа. І зараз вы ў Польшчы. І беларусаў, бадай, столькі ў Еўропе не было, магчыма, нават заканчэння Другой сусветнай вайны. Вот што у вас беларусы пытаюцца на такіх сустрэчах? Ой, гэта заўсёды вельмі цікава. У меня быў рэкорд, я быў у Гданьску, і сустрэча была 3,5 гадзіны. То есть там нейкі мой выступ, ён заўсёды гадзіну, і потым мы размаўляем, гэта пытанне, і 3 гадзіны мы размаўлялі, просто гэта пытанне пра ўсё, канешне, пра Беларусь, пытанне пра мову, пытанне пра літаратуру, гэта і нейкія весёлыя гісторыі, сумныя гісторыі. Мне падаецца, што людзям важна ўсё ж таки быць разам, і прыходзяць людзі, якія там не сустракаліся некалькі месяцаў, бачаць адзін аднаго, і людзі, якія ніколі не бачылі адзін аднаго, беларусы там у Гданьску ці ў Познані, ці вось сёння там будзе Лодзь і т.д. і т.п. У гэтым сэнсе гэта розныя пытанні, але гэта ўсё тыя ж пытанні, якія мы там, мне падаецца, кожны дзень, які мы намагаемся вырашыць. Дарэчы, а які фідбэк на беларускія выданні блога Сына і Крымулятара? Мне падаецца, што там я вельмі ўдзячны выдавецтву Гутенберг, таму што я шмат год намагаўся, каб гэта здарылася наконец. Было шмат перамоў з іншымі выдавецтвамі, і зараз мы бачым, што трэба так, напэўна, казаць, але ўсё добра, з кніжкі вельмі добра вось яны разыходзяцца, і там і па Польшчы, і па Еўропе. І мне падаецца, што там яны падабаюцца людзям, якія чыталі па-расейску спачатку, і зараз зноў-такі чытаюць. Ёсць, мне падаецца, не так шмат людзей, якія не ведалі пра былога Сына ці пра Чырвоны крыж сярод беларусаў, якія ўпершыню пачынаюць чытаць толькі на беларускай мове, але ёсць і такія, гэта вельмі цікава, і мне вельмі падабаецца пераклад. Хто, дарэчы, перакладаў, бо там хіба не напісана? Справа ў тым, што мы не можам казаць, хто перакладаў зараз. Зразумела. Так. А ці будзеце вы працягваць таксама гэту практыку беларускіх кніжак? Канешне, мы дамовіліся адразу, што будуць перакладзены, па-першае, усе кніжкі, і па-другое, мы разумеем, што, напэўна, новая кніжка, якая выйдзе, я спадзяюся, што аднойчы яна выйдзе, таму што я вось толькі пачаў пісаць новую кніжку, магчыма, што яна спачатку выйдзе на беларускай і толькі потом на расійскай мове, ці там адразу выйдзе там 2 пераклады. Дарэчы, Саша, скажыце, а ці самі вы канстатуеце, што стала людзей, беларусаў за мяжой зараз, которые больш чытаюць літаратуру, не толькі, магчыма, беларускай, мы ацэньваем такую сярэднюю па палаце тэмпературу? Не ведаю, мне цяжка адказаць на гэта пытанне, таму што няма ніякіх лічбаў. Мне, як пісьменніку, увогуле зараз там
галоўная, мне падаецца, праблема для пісьменнікаў, што мы ўсе адчуваем, што людзі ўсё больш у Фейсбуку, у Твітары, у Тіктоку, і трэба неяк такое пачынаецца ў пісьменнікаў свая маленькая вайна, неяк трэба чытача там адарваць ад усіх гэтых гаджетаў і сказаць яму, што вось чытай, таму што гэта ўсё яшчэ інтарэсна, это ўсё не так, вось, як падаецца шмат людзям. Я некалькі, мне падаецца, тыдняў таму запытваў, все-таки рабіў апрос чытачоў, ці вы можаце яшчэ чытаць і не глядзець у ваш телефон, не глядзець у гаджет. Вось можете вы там 2-3 гадзіны быць толькі з кніжкай і больш нічога не рабіць. І амаль 60%, мне падаецца 60 ці 63% адказалі, што не, гэта ўжо немагчыма для іх, і яны ўвесь час там глядзяць у Інстаграм ці яшчэ куды, і ў гэтым сэнсе гэта цяжка, конечно. Так, я, до речі, зараз таким побуду футуролагом, але мне питання то записане, ви згадали про Фейсбук, а я сам себе написав, ці Ютуб і Тіктокі, в принципі, врешті не перемогуть книжки. Гэта уже такое мелося бути давно, коли телебачення винайшли, оно мелося перемагчы там оперу і балет. Але гэта зараз велізарная, ну не скажу, што праблема, ну але гэта змена все ж таки нейкіх паводзінаў людзей, так? Маладыя людзі зараз праводзяць больш часу, нашмат больш у Тіктоку, чым, напрыклад, ну мы з вами, напэўна, у дзяцінстве праводзілі з кніжкамі. Ну, мне падаецца, што я больш у дзяцінстве праводзіў час усё-таки ў двары, ўсё ж таки ў двары там гуляў у футбол з роварам, таксама чытаў, я пачаў, напэўна, там уже ва універсітэце, я там усё, што не прачытаў у школе, чытаў. Але, канешне, ёсць такая праблема. З іншага боку, мне падаецца, што мы ж можам, ну не ўсе там зараз чытаюць, але шмат людзей слухаюць кніжкі. І, напрыклад, гэта было заўсёды у Швецыі, напрыклад, я разумею, калі перакладаюць мае кніжкі, я разумею, што іх чытаюць, што 80, мне падаецца, там са 100 кніжак іх праслухоўваюць, так, і толькі 20 чытаюць, там, калі браць 100 маіх кніжак, так, 80 з іх слухаюць, і гэта проста пра традыцыю, якая ёсць у іншых краінах. І ў гэтым я не бачу праблемы, калі людзі будуць просто там, не ведаю, ехаць у машыне ці ў метро куды ісці і слухаць кніжкі, гэта мне падаецца таксама добра і класна. Напэўна, нешта будзе мяняцца, але я таксама не футуролог, я ў гэтым сэнсе зусім стары чалавек, таму што вось бачыць 2024 год, а я ўсё ж яшчэ не тиктокам займаюся, літаратурай, і таму, напэўна, ад мяне нейкія прадказанні не трэба увогуле слухаць. А, дарэчы, калі вы ўсё ж такі пішаце кніжкі, а не ў Тіктоку, а не ў Ютубе, скажыце, калі ласка, а чаму вы лічыце гэта, ну, скажем, ведаю, больш крутым спосабам, больш паспяховым прамаўляць да вашай аўдыторыі? Чым тыя самыя Тіктокі і Ютубы? Ну, па-першае, я больш нічога не ўмею. Я ўмею, мне падаецца, толькі пісаць кніжкі, па-другое... Не, чекайте, Александр, я вам заперечу. Я памятаю, что попереднее, здаецца, интервью з вами, которое робила моя коллега Ганна Соус, яго за 2 дні поглядела толькі на канале YouTube Свободы больш за 50 000 чалавек. Гэта можа быць больш, чым беларускія выданні нават Саши Філіпенкі, все разам. Может быть, так, ну але гэта ж YouTube, гэта у вас там гэта тэхналогіі, т.д. і т.п. Не ведаю, мне падаецца, што, ну, па-першае, я заўсёды марыў быць пісьменнікам, я заўсёды марыў пісаць, напэўна, з універсітэта, я заўсёды хацеў займацца літаратурай. Я, вось, нягледзячы на тое, што ёсць Інстаграм, Фейсбук і ўсё, я вельмі... Не шмат пісьменнікаў яны любяць і чытаць, а я вельмі люблю чытаць. І для мяне гэта там, ну, не тое, што там сэнс жыцця, але гэта нешта такое для мяне вельмі асобнае. І цяжка адказваць на гэтае пытанне. Ну, не ведаю, гэта, вы ведаеце, як нейкая рыба там, якая, вось, гэта моя вада такая. Я еще напрыканцы хотел бы прадставаць таксама ваша калегу по прафесіі Альгерда Бахарэвіча. Ён недавно пісаў про тое, што на захадзе практычна не існуе. Няма Беларусі, беларускай мовы, беларускай літаратуры, беларускай гісторыі, Беларусі як тэксту, зразумелага іншым, прынятага іншымі, акцэптаванага і ўпісанага ў вялікі сусветны кантэкст. Ці згодныя вы з ім? Я разумею, што Альгерд кажа, але я не пагаджуся ў тым сэнсе, што мне падаецца, што пасля 20-го года і, мабыць, пасля Нобелевскай прэміі Алексіевіч, мне падаецца, што беларуская літаратура ў Еўропе гучыць. Мне падаецца, што беларускіх аўтараў ведаюць Бахарэвіча, ведаюць Марціновіча,
ведаюць Алексеевич, ведаюць Віжнявец, ведаюць беларускіх паэтак. І ў гэтым сэнсе мне падаецца, што мы змаглі зрабіць тое, што не змагла зрабіць зборная Беларусі по футболу. У нас у гэтым такім нейкім чэмпіянаце літаратуры у нас ёсць сваё месца зараз у Еўропе. І мне падаецца, што пра беларускіх пісьменнікаў кажуць, напэўна, пра нас не кажуць, там мы, напэўна, не лакаматыў, як там Германія ці Францыя ці Англія, але мы не такая вялікая краіна, так? Мы вялікая еўрапейская краіна, у якой, на жаль, зараз дыктатура, але я не згаджуся ў тым сэнсе, што мне падаецца, што беларуская літаратура зараз у Еўропе гучыць. І самае апошняе пытанне. Вы тут недавно казалі пра тое, што вы больш нічога не умееце пачаць пісаць кніжкі, але вы таксама пісалі гумарыстычныя сцэнары калісьці для тэлевізіі. Зараз вельмі цёмны час. Не было у вас такой думкі зараз пісаць штосьці больш вясёлае, што магчыма было б для выкарыстання і ў тиктоках, і ў ютубе, і неяк людзей, асабліва беларусаў, которые зараз сумныя часы, каб все-таки это дадавала больш энергіі на добрае настрою? Ну, мне падаецца, што у меня есть такі смешны Instagram, дзе я не зусім сур'ёзны і не ведаю, можем зрабіць нешта разам з вами на вашым канале. Але з іншага боку, мне падаецца, што ў маіх кніжках, якія б яны сумныя не былі, ёсць гумар і бываюць жарты, і там можа час ад часу гэта такі чорны гумар. Але так, гэта і мне самому дапамагае. Можа, просто не так шмат часу, таму што трэба ўсё сваё жыццё гэтаму пасвяціць, так? Трэба ўсё зрабіць увесь час. Калі ты хочаш, каб гэта было добра, ты журналіст, ці ты пісьменнік, ці ты стендап-комік, трэба ўвесь час гэтаму аддаваць. Мне бы ўсё ж таки больш хацелася займацца літаратурай. У гэтым сэнсе, калі будзе час, то там не ведаю, паспрабую зноў, мабыць. Дзякуй вялікі, Александр. Я нагадаю нашим гледачам, што сёння Саша Філіпенка ў Лодзі, заўтра ў Варшаве, пазней у Беластоку, так што той, хто хоча наведаць прэзентацыю, сустрэчу, прыходзьце туды. У нас на сайце будзе таксама інфармацыя пра гэта. А для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Вы глядзелі «Пік Свабоды» на канале «Свабода Прэміум». Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Ставце лайкі, пішыце каментары, калі для вас гэта бяспечна. Будзьце разам са свабодай.